Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку. Як приємно бачити вас усіх у новому годі! Як добре, що наша традиція зустрічатися з самої раніці протягується. Ну як пройшло свято, сябри? Ми у Доброранку зустріли Новий год так весело. Напевно, тому зараз так сумно. Кася, а чого ти засумувала? Дик узьо ж зрозуміла, свято скончилося, і наступного Нового году прийдеться чекати, а май цілий год. А ось і ні. Як так? Лесик, ти що, можеш перенести нас у минуле, каб ми ще раз Новий год отсвяткували? А гэта зовсім не обов'язково. А як ти їй допоможеш? Могу підказати, що у світі існує 21 дата святкування Нового году. Отрымливается, что Новый год можно отзначать. Прикладно 2 рази на місяць. Ого, колькі святов! Кася, тобі хопить? Стольки, думаю, хопить. Докладно не поспею засумовать. Лесик, а где можно столько разов Новый год сустреть? Пасля нас можна поспіти на святкування у Грецію. Там Новий год наступає 14 студеня. Традиційно гэтае свято називається День Святого Василія. У Греції менавіта ён приносить деткам подарунки, солодкие присмаки. Як наш дядуля Мороз. Ага, значиться, не пройде і 2 тижнів, як ми зможемо зустрітися з дядулем Морозом у Греції. А куди за Новим годом треба відправлятися далі? Многие паўднёва-ўсходнія краіны адзначаюць Новый год па месяцовым календары. По ім месяцы доўжацца 29 ці 30 дзён. Ого, цікаво. А у нас місяці налічують 30 чи 31 день. Ага, коротенький, тільки лютий. У їм, звичайно, 28 днів. А яшчэ цікава, што Новы год у паўднёва-ўсходніх краінах кожны раз выпадае на розную дату. В'етнам, Кітай, Корея, Малайзія, Манголія, Сінгапур сустракаюць свята ў перыяд з 21 студеня до 20 лютага. Не, мне так не падыходзіць. Лесик, адкажы, калі ласка, калі мне збірацца сустракаць кітайскі Новы год? У Китае на гэты раз свято адбудзецца 1 лютага. А адзначаць Новы год там плануецца з 1 ажно до 15 лютага. Кася, поспієш насвяткуватися за 2 тижні? Паспею. А куды мне адпраўляцца потым? 22 сакавіка адзначаецца Новы год па персідскім календары. І ў сярэдняй Азіі, напрыклад, вельмі весела яго сустракаюць. Ага, значыцца мне потым туды, а куды далей? У Індыі Новы год сустракаюць 4 разы. О, Кася, подобається? Яшчэ як? Першы Новы год там святкуюць тады ж, калі і ў нас. Другі, паўночная Індыя, адзначае 14 студзеня. Трэці выпадае на сакавік. І апошні, 4, надыходзіць у кастрычніку. Якія вясёлыя індусы. Пашанцавала іх дзеткам. Столькі навагодніх святаў. Так, куды мне накіроўвацца далей? У адзін з дзён з 12 па 17 красавіка Новы год сустракаюць у Бірме. У гэты час тут стаяць самыя спякотныя дні, таму людзі прыдумалі аблівацца на свята вадой. І само свята назвалі Днём вады. Аблівацца. Гэта весела. Потым можна адсвяткаваць Новы год 14 красавіка у Непалі і яшчэ некаторых краінах. У канцы красавіка яго адзначаюць жыхары Таіланда. А некалькі краін сустракаюць Новы год летам і восенню. Расказваць падрабязней, Кась? Не, дзякуй, Лесик, але, здаецца, ўжо хопіць. Чаму, Касечка? Бо я вырашыла, што не магу скакаць за святамі па ўсім свеце. Вы ж без мяне засумуеце. І гледачы таксама. А яшчэ я падумала, што адзначаць столькі разоў Новы год ніяк нельга. Чаму? Бо тады страціцца само прадчуванне свята. Новы год такі любімы менавіта таму, што яго трэба доўга чакаць, рыхтавацца, а потым атрымліваць асалоду ад кожнага святочнага моманту. Правильно подумала. Заставайся з нами. Будуць у нас і іншыя цікавыя святы. І шмат прыемных момантаў. Адзін з іх якраз надышоў. Прапаную паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Як добра, глядзім! Дзяўчынкі, ведаеце, пра што я мару? Ты марыш, Лесик, ну здзівіў! А чого ти здзіўляєшся, Кася? Я думала, што наш разумнік толькі вучыцца, кніжкі чытае, ды розныя цікавыя факты шукае. Вось так, Касечка, а я і марыць паспяваю. Лесик, так пра што? Падзяліся з намі і нашымі гледачамі. Я мару пра подзвіг. Пра што? Пра подзвіг.
Ти мариш здійснити подвиг? А чому б і ні? Ну, шчыра кажучы, ты, Лесік, не выглядаеш вельмі гераічным. Кася, А што? Я ж павінна казаць свайму сябру праўду, нават калі яна непрыемная. Заяц у окулярах супергерой? Сумняваюся. А Гарылу супергероя ты уяўляеш? Гарылу? Менавіта. У жніўні 96-го года у адным зоапарку адбылося такое. У вольеру да прыматаў зваліўся 3-гадовы хлопчык. Жах які! і што было далей? Самастойна выбрацца з вольеру ў яго не атрымалася. І тады хлопчыку дапамагла Гарыла Бенці-Джуа. І што яна зрабіла? Малпа далікатна ўзяла малога ў лапы і перадала супрацоўнікам зоапарка, якія якраз падбеглі. Ух, і напалохаўся, думаю, хлопчык. Напэўна, ён не слухаўся сваю матулю. І не паўтараў правіла паводзіны ў зоапарку, але справа зусім не ў гэтым. Справа ў тым, што Гарыла выратавала хлопчыка. Вось гэта сапраўдны подзвіг. Згаджуся, хаця выглядае Гарыла зусім не гераічна, на мой погляд. А Расамаха, на твой погляд, выглядае дастаткова гераічна? Не ведаю. Хутчэй можна сказаць, што яна даволі грозная. Ага, а між іншым, гэты драпежнік дапамог чалавеку, якога засыпала снегам. І што адбылося? А вось так, правялі эксперымент, падчас якога Расамаха Джаспер учуў чалавека пад снегам, раскапаў гурбы і вызваліў яго. Значыць, расамахі могуць ратаваць людзей, якія трапілі пад снежныя лавіны? Вось якія яны героі. А як можна адчуць чалавека пад снежнай лавінай? У гэтых жывёл вельмі тонкі нюх. Пачуць пах яны могуць на 6-метровай глыбіні. 6 метраў? Гэта ж як двухпавярховы дом. Ды яшчэ снежная тоўшча. Вось гэта здольнасці. А выратаваць чалавека, вось гэта ўчынак, чым не гераічна. Ды гераічны, Лесік, гераічны, бясспрэчна. Значыцца, ты паглядзеў на гэтыя подзвігі і вырашыў здзейсніць свой? Ну, так. Але каго ты будзеш ратаваць і адкуль? Вось у гэтым і праблема. Можа, у вас ёсць ідэі, дзяўчынкі? Ну і пытанне ты задаў. А давайте возьмем паузу, подумаем, а деткам уключым чарговы мультфільм. Добра, думаем і глядзім. Ну што, дзяўчынкі, вы прыдумалі подзвіг для мяне? Я вот что подумала, ты и так наш герой. Сапраўды, ты расказваеш столькі цікавага, ствараеш добры настрой нам і нашым гледачам. І ніколі не адмовішся, калі камусьці трэба дапамога. Праўда, праўда. І параіць можаш шмат карыснага, і хатнія заданні растлумачыць. Таму заставайся проста так, нашым героем, без усялякіх подзвігаў. І мы верым, што ты выратуеш любога, калі спатрэбіцца. Дзякуй вам, дзяўчынкі. Вы такія... Вы мне вернули веру ў свае сілы. А то я перажываў, што герой з мяне ніколі не атрымаецца. Ну вось, Лесік, мы цябе суцешылі, а ты ўключы нам, калі ласка, чарговы мультфільм. Бо папярэдні мы з Алісай так і не паглядзелі, думалі. Уключаю з задавальненнем. А зараз надышоў час развітвацца. Няхай сённяшні дзень будзе цікавым і вясёлым. Карысным і паспяховым. Абавязкова сяброўскім, бо сябры гэта вельмі важна, згадзіцеся. Так што дзяліцеся з сябрамі добрымі навінамі. Напрыклад, раскажыце ім пра дабраранак, калі яны яшчэ пра яго не ведаюць. І чакаю вас ля экрану разам з сябрамі з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы На тэлеканале Беларусь 3. Таму да сустрэчы зранку У нашым